Я ураджэнец той часткі Беларусі, якая ляжыць на Дняпры. Люблю беларускае палессе і казачную мяккую Новагрудчыну, і адзіную ў свеце Белавежу, і суровую прыгажосць паўночнага азёрнага краю. Іх нельга аддзяліць ад мяне. Але у Прыдняпров'і мне больш прытульна. Пісаў у аўтабіяграфіі Владимир Караткевич. Тут, на березе Дняпра, у горадзе Оршы, нарадзіўся ён 26 лістапада 1930 года. Тут прайшло яго маленства, тут ён закончыў школу. Владимир Караткевич натура адораная. Чытаць ён навучыўся ў 3,5 гады. Пісаць вершы пачаў гадоў у 6. Крыху пазней спрабаваў пісаць апавяданні, які сам жа ілюстраваў. Той будынак, дзе вучыўся Владимир Караткевич, не захаваўся. На яго месцы пабудавана новая школа, якая носіць імя пісьменніка. У гэтай школе створаны музей мастака. Тут беражліва захоўваюць памяць пра свайго слыннага земляка. Сюды ідуць і ідуць наведвальнікі. У 1991 годзе музею прысвоена званне народнага. У Оршы пісьменнік стварыў многія свае творы і сюды пазней часта прыязджаў, каб адпачыць душою, далучыцца да родных каранёў, і адсюль ён панёс сваю моцную і невымерную любоў да роднай Беларусі. Дзе мой край? Там, дзе вечную песню пяе Белавежа, там, дзе нёман на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышшах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы, і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі Дняпро. Ты ляжыш там, дзе сіняя Прыпяць ласкава віецца, дзе Савія плыве над Двіною нібы карабель, там, дзе сэрца маё з першым крокам, як молат заб'ецца, калі б нават сляпым і глухім я прыйшоў да цябе. Як і яго родная Орша, на Дняпры ляжыць і горад Кіеў, дзе ў 1949-54 годах Владимир Караткевич вучыўся на філалагічным факультэце Кіеўскага універсітэта. Пісьменнік моцна любіў Украіну і яе народ. Ён гаварыў: «Я нарадзіўся на Дняпры, і ён у Кіев цячэ з майго сэрца». У фарміраванні і развіцці таленту Владимира Караткевича Кіеву належыць асаблівае месца. Менавіта ў гэтым старажытным горадзе, багатым гістарычнымі і культурнымі традыцыямі, ён змог лепей зразумець мінулае ўсходнеславянскіх народаў. Менавіта там ён меў большыя магчымасці пазнаёміцца з лепей упарадкаванымі бібліятэкамі і архівамі. Менавіта там ён вучыўся ў многіх высокакваліфікаваных выкладчыкаў. І яшчэ за адну рэч Владимир Караткевич быў удзячны тым гадам. Пазней пісьменнік адзначаў, што здалёку ён асабліва полюбіў Беларусь і яе людзей.
І менавіта тады ўзнікла ў Караткевіча задума напісаць кнігу пра паўстанне 1863-64 гадоў на тэрыторыі Беларусі і Літвы пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. Гаворыць пісьменнік і навуковец Геннадзій Васильевич Кісялёў. Сярод гістарычных твораў Владимира Короткевича важное место займае роман «Колосы под серпом твоим». Эта книга написана письменником у память повстанцев 1963 года, у память Кастуся Каліноўскага. Цікавасць Короткевича до гэтых падзей вызначаецца тым, что это одна из самых ярких сторонок истории Беларуси. Сторонка величная, трагичная. А з другого боку, вядома, што продкі Короткевича таксама удзельнічалі ў гэтых падзеях. Вот у 1863 годзе ў Рогачеве быў расстраляны предводитель повстанского отряда Тамаш Гриневич. Это продак Короткевича. Я помню, як у Вільнюсе в гістарычным архіве Короткевич знаёміўся с документами повстания 1963 года, и я показал ему тады судово-следчую справу Гриневича. Вот помню, яким, так сказать, азартом загорелись вочы письменника. Ему цікаво было проверить на подлинных аутентичных документах вот тое, что ён чуў яшчэ ў дзяцінстве. Роман Короткевича, потому что он вышел новаторским по многих причинах. И потому что у Короткевича был свой погляд на повстание, адрозный от официального тогочасного погляду. Историки тогда говорили, что повстание 1963 года – это повстание селян супраць памешчыкаў. А Короткевич лічыў інакш, што гэта агульнанароднае паўстанне, дзе апрача селян важнае месца займалі і шляхта, шляхецкія рэвалюцыянеры, гаражане, разначынцы. Мой Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел? Чаму ж ты, мой Косю, головушку весел? Ты мне тяжел, титулы попробуй, ой, ты мне не тяжел. Новаторским роман был и тому, что сама манера письменника была новая, незвыклая на той час, романтичная, и тому, да и мало яшчэ ввогуле гістарычных твораў было ў беларускай літаратуры да Короткевича. И он, по сутнасці, стваральнік жанра гістарычнай прозы. И тому были немалыя цяжкасці з друкаваннем гэтай кнігі. І тым не менш, дзякуючы падтрымцы Саюза пісьменнікаў Беларусі, роман у 1965 годзе спачатку быў надрукаваны ў часопісе «Полымя», а ў 1968 з'явілася яго першае кніжнае выданне. Владимир Короткевич плённа працаваў як паэт, празаік, драматург, публіцыст, перакладчык і сцэнарыст. У яго творчай спадчыне захоўваецца шмат цікавых малюнкаў. Асаблівая заслуга пісьменніка перад беларускай літаратурай у стварэнні высакаякасных гістарычных твораў. У шматлікіх сваіх вершах, у романах «Колосы под серпом твоим», «Христос приземлился у Городни», «Чорный замок Ольшанскі», а
аповесцях «Дзікае паляванне караля Стаха», «Сівая легенда», апавяданнях «Кніганошы», «Сіняя-сіняя», легендзе «Ладдзя роспачы», драмах «Званы Віцебска», «Маці ураганаў», нарасе «Зямля пад белымі крыламі» і іншых творах. Мастак уваскрашаў гераічныя і трагічныя старонкі роднай зямлі. Ён узняў шырокія пласты гісторыі, выявіў буйныя характары, раскрыў багаты духоўны свет сваіх герояў і звязаў іх асабісты лёс з лёсам народным. Яго творы вызначаюцца рамантычнай акрыленасцю і рэалістычнай дакладнасцю, мастацкай культурай і патрыятычным пафасам, надзвычайнай пазнавальнасцю і гуманістычным зместам. Пісьменнік і навуковец Адам Іосіфавіч Мальдзіс. Мы живем у складаны час раптоўнай пераацэнкі каштоўнасцей. Бачым, як напісанае не тое, што 10-20 год таму назад, але нават 2-3 гады назад раптоўна становіцца нікому не патрэбным, аджывае свой век. А творчасць Владимира Караткевича, наадварот, набывае ўсё новых і новых прыхільнікаў, становіцца ўсё больш папулярнай сярод маладога пакалення. У чым жа прычына? Відаць, па майму глыбокаму перакананню, прычына ў тым, што Владимир Караткевич звяртаўся не да часовых каштоўнасцей, а да каштоўнасцей вечных. У той час, калі тварыў незабыўны Владимир Караткевич, лічылася прэстыжным, лічылася патрэбным найперш пісаць пра дзень сённяшні, пра выкананне і перавыкананне плану, і яшчэ лічылася патрэбным пісаць крышку пра будучае, але гэтая будучыня была вельмі неакрэсленай. Гэта шчаслівая будучыня, дзе ўсе народы будуць аднолькавыя, пазбаўленыя сваёй мовы, сваёй культуры. А Караткевич пісаў пра каштоўнасці вечныя. Гэта найперш чалавек з яго духоўным светам, і чалавек не абстрактны, а беларус. Гэта радзіма Беларусь, гэта свой народ. У той час такая пазіцыя лічылася ледзь не варожай, нацыяналістычнай, хаця Караткевич быў усяго патрыётам. Дарэчы, Караткевич, будучы патрыётам сваёй радзімы, ніколі і нідзе не супрацьпастаўляў свой народ іншым народам. У сваіх творах пісьменнік звяртаўся не толькі да падзей мінулага, але і да сучаснага жыцця. Па-майстэрску раскрыў інтымныя перажыванні сваіх герояў, напрыклад, у апавяданні «Балакіт і золата дня», аповесці «Чазенія». Паэт Рыгор Барадулін. Фигура Владимира Караткевича, фигура адраджэнская, фигура класічная, фигура гістарычная. Невыпадкова на першым з'ездзе Беларускага народнага фронта адраджэння было прыемна бачыць партрэты, значкі з выявай Караткевича разам з Каліноўскім, со Скарынай, з Гусоўскім. Это такая фигура Караткевича. Владимир Караткевич – письменник и сучасный, и будучий. Владимир Караткевич – уникальная з'ява. И он не член Союза письменников был, он был письменник. Потому что у нас много членов Союза письменников, а читать нема чего и слухать нема чего. Караткевич – народный письменник, звание ему дадено не черговым указом, а это звание ему дадено народом. Пісьменнік самахвярна служыў мастацкаму слову і роднай Беларусі. Ён хвалююча шчыра
і таленавіта напісаў сапраўдны летапіс духоўнага жыцця беларускага народа. Народны пісьменнік Беларусі Васіль Быкаў. Владимир Караткевич мастак вельмі рознажанравы. Ну, вядома, перш за ўсё, гістарычная проза, яго драмы, які ён пісаў, апроч таго, ён, конечно, выдатнейшы паэт. Сцвярджэннем уласнай велічы, магутнасці і несмяротнасці, далучанасці да лёсу людскога. Прасякнуты верш «Быў, ёсць, буду». Быў, ёсць, буду. Таму што заўжды, як пракляты, жыву бяздоннай трывогай, таму што сэрца маё распята за ўсе мільярды двухногіх, за ўсіх, хто здымае цяжкія разоры, хто ў гарачым пекле металу, за ўсіх, хто змагаецца з небам і морам, за жывых і за тых, што сканалі, за ўсіх, хто крывёю піша ў нязгодзе з рабства подлай дарогай, хто за край свой родны, за ўсе народы паўстане нават на Бога, хто са смерцю гаворыць з вока на вока, з яе усмешкаю ветлай, і ўсё ж узводзіць несцерпна далёкі храм наш, агульны і светлы.